Найбольш заўважныя цікавыя культурныя падзеі ў краіне ў штодзённым аглядзе, які прадстаўляе на канале «Беларусь-3» калейдаскоп адметнасцей дня. Вітаю вас і сёння ў праграме. Найлепшыя спосабы незабыўнага адпачынку. Варыянты выдатнага баўлення часу ля экранаў тэлевізараў ад нашага тэлеканала. Сустрэча з паэтам і перакладчыкам Сербіі Даянай Лазарэвіч. Не переключайтесь. Легендарны гурт «Акварыум» заўтра ўвечары запрашае сваіх прыхільнікаў, мінчан і гасцей горада на вялікі юбілейны канцэрт «Акварыум 45 гадоў». Лідар гурта Барыс Гребеншчыкоў не проста знакаміты спявак і музыкант. Ён яшчэ і перакладчык, пісьменнік, мастак, радыёвядучы. Разнастайнасць яго інтарэсаў і глыбіня ведаў садзейнічала ператварэнню БГ у сапраўднага культавага персанажа. Таму кожны яго канцэрт амаль магічны рытуал, пасля якога, як сведчаць усе прысутныя на канцэртах, у сэрцы застаецца адчуванне свята. Ён акно, у якім цудоўны свет, так кажуць прыхільнікі. Святкуем 45-годдзе калектыву разам заўтра ўвечары. Марк Шагал «Колер любви». Так называецца выстава, якая разгарнулася на плошчах Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. На выставе прадстаўлены 24 літаграфіі з калекцыі музея Марка Шагала ў Віцебску і знакаміты партрэт мастака, пэндзля яго настаўніка Юдэля Пэна са збору Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі. Літаграфіі былі зроблены Шагалам пераважна ў 50-60-е гады мінулага стагоддзя, як ілюстрацыі да розных выданняў, прысвечаных яму самому. Адсюль увесь найбагацейшы шэраг сюжэтных тэм, што адрознівае творчасць Шагала: пейзажы Віцебска, Парыжа, закаханыя пары, маці і дзіця, фантастычныя істоты, сімвалічныя жывёлы, музыканты і, вядома, вобраз самога майстра. Выстава «Марк Шагал. Колер любви» адкрыла юбілейны 130-й год з дня нараджэння Марка Шагала. Яна заклікана стаць першай часткай года Шагала ў Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь. Выстава будзе экспанавацца да 15 верасня 2017 года. Якімі яшчэ цікавымі культурнымі падзеямі жыве сталіца, даведаемся з сюжэта нашых калег. Ажурныя ўборы па-за часам і модай. Старажытную тэхніку 14 стагоддзя, па якой плялі ірландскія карункі, асвоіла Вольга Старасціна, настаўнік пачатковых класаў з Капыля. У каталогу майстра дзясяткі ажурных мадэляў. Спачатку яна вяжа так званыя матывы, асобныя элементы, кветкі, лісце, травы і абстрактныя ўзоры. Потым карункавыя пазлы збірае кручком у спецыяльную нерэгулярную сетку. У гэтым і ёсць адрозненне ірландскіх карункаў ад іх замежных сваякоў. Оно зародилось на территории Ирландии в XIV веке. Это в то время кружевными работами могли себя порадовать только люди очень богатого сословия. Работы в этой технике машинная не повторит. Я пыталась искать, чтобы ускорить процесс. Ад каўнерыкаў да вячэрніх сукенак. У каталогу майстра дзясяткі ажурных мадэляў. Спачатку кручком у 1 мм Вольга вяжа так званыя матывы, асобныя элементы, кветкі, лісце, травы і абстрактныя ўзоры. Потым карункавыя пазлы збірае кручком. Правками прокалывается все плотненько к манекену, и потом только я уже начинаю собирать это все нерегулярной сеточкой, вот крючком 0,35 и швейные нитки для того, чтобы облегчить работу, потому что кружево, хоть оно и из тонкой нити вяжется, хлопок, он достаточно плотный. Вольга Старасціна бадай адзіная ў Мінскай вобласці, хто бездакорна асвоіў ірландскае рукадзелле. Ажурныя калекцыі ручной працы прывабліваюць модніц і за мяжой. За 7 гадоў 200 аўтарскіх убораў разляцеліся па ўсім свеце. Зараз у Капылі Вольга перадае свае веды пачаткоўцам. Я научилась вязать крючком в школе. Соответственно, благодаря этому начала вязать сразу цветочки, какие-то мотивы. Сначала элементарные, потом уже посложнее что-то. Со временем я начала ходить к Ольге и учиться делать именно вот сетку на ирландское кружево. Потому что вот сетка для меня это была проблема. Первая работа у нас, значит, была комом. Это была детская туника. Но со временем рука начала набиваться. Вольга Старасціна з дынастыі настаўнікаў. Зараз займаецца выключна рамяством, але не выключае, што вернецца ў школу, каб выкладаць выключна адзін прадмет – мастацтва ірландскіх карункаў. Гэта ў планах на перспектыву.
Мінчан і гостей города запрашаем на Камсамольское озеро. Тут разгарнуўся унікальны арт-парк з маштабнай экспазіцыяй з 11 прасторавых аб'ектаў сучаснага мастацтва. Праект прысвечаны 950-годдзю Мінска. Свае работы прадстаўляюць беларускія замежныя мастакі і скульптары. Інсталяцыі створаны з разнастайных матэрыялаў, ад дрэва да пластыка і металу. Некаторыя аб'екты перавышаюць 5 метраў у вышыню, а агульная вага ўсіх складае некалькі дзесяткаў тонн. Да ўсяго, пэўныя экспанаты інтэрактыўныя, што дазваляе гледачам стаць часткай творчага працэсу. Аўтары падрыхтавалі сапраўдны феерверк смелых ідзей і форм. Арт-астравы – яркая мастацкая падзея не толькі для Мінска, але і для ўсёй Беларусі. Арт-аб'екты будуць даступныя гледачам да сярэдзіны верасня. Заўтра, 30 ліпеня, запрашаем далучыцца да стваральнікаў праекта «Наперад у мінулае». Чарговая праграма ўяўляе сабой зборны выпуск, у які ўваходзяць фрагменты летніх абрадаў з розных рэгіёнаў Беларусі. Прагучаць народныя песні ў сучаснай апрацоўцы. Арыгінальную версію старажытнай народнай песні выканае гурт «Пава». На чарзе цікавая пазнавальная забаўляльная інфармацыя. На нью-йоркскім востраве Эліс знаходзіцца музей іміграцыі, які раней быў міграцыйным цэнтрам і галоўнымі варотамі перасяленцаў у ЗША. Тут наведвальнікі даведваюцца, хто на самай справе вынайшоў хот-догі. У гонар нацыянальнага месяца хот-дога на востраве Эліс у Нью-Йорку сабраліся вядомыя ў ЗША вытворцы хот-догаў, каб прадставіць свае фірмовыя сасіскі ў булцы. Гэты востраў абраны не выпадкова. Мэта арганізатараў паказаць сувязь папулярнага бутерброда з гісторыяй мігрантаў у ЗША. Раней на Эліс быў найбуйнейшы ў краіне цэнтр па прыёме мігрантаў. Ён працаваў з 1892 па 1954 гады. Потым на яго месцы з'явіўся музей іміграцыі. Усе кампаніі, якія удзельнічаюць у мерапрыемстве, заснавалі менавіта сем'і імігрантаў. Я пачаў разважаць, як зрабіць гісторыю іміграцыі цікавай і падумаў пра ежу. Я сказаў, ведаеце, што я арганізую гатаванне хот-догаў, таму што хот-догі – гэта весела. У разгар перасялення ў ЗША, які адбываўся на пачатку 20-го стагоддзя, праз цэнтр праходзілі па 5000 чалавек у дзень. Сёння каля 100 мільёнаў амерыканцаў могуць знайсці ў сваім радаводзе тых, хто трапіў у краіну праз востраў Эліс. Беларускі дзяржаўны музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны запрашае наведаць выставу «Па той бок» невядомыя фотаздымкі з акупаванай тэрыторыі СССР і савецка-германскага фронту. На ёй больш за 60 здымкаў пра Вялікую Айчынную вайну з фондаў фотадакументаў, сабранага гісторыкамі Георгіем Шэпелерам. Большасць з іх прадстаўлены ўпершыню. Здымкі зроблены салдатамі і афіцэрамі вермахта на акупаванай тэрыторыі СССР і на фронце. Яны аднаўляюць карціны вынішчальнай палітыкі нацысцкага рэжыму, паўсядзённага жыцця ва ўмовах акупацыі, супраціву чырвонай арміі і партызан. У экспазіцыі можна ўбачыць сцэны пакарання смерцю, вынішчэння помнікаў, а таксама даволі рэдкія сюжэты, напрыклад, выкарыстання грамадзянскіх асоб у якасці жывога мінашукальніка. Мэта праекта – прадстаўленне мала вывучанага матэрыялу даследчыкам і шырокай грамадскасці, прыцягненне ўвагі да неабходнасці вывучэння гэтых каштоўных гістарычных крыніц. Выстава працуе да 31 ліпеня. Заўтра, 30 ліпеня, запрашаем прыхільнікаў творчасці знакамітай спявачкі Эдзіты П'ехі на яе канцэрт-бенефіс, які адбыўся ў рамках фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску 2007. Тэлеканал «Беларусь-3» дорыць магчымасць чарговы раз спаткацца з папулярнай спявачкай, наталіцца яе голасам і выканальніцкім майстэрствам. Праанансуем некалькі цікавых летніх культурных мерапрыемстваў, якія адбудуцца ўжо ў хуткім часе.
Другі міжнародны фестываль ранняга сярэднявечча «Шлях вікінгаў» сёлета адбудзецца ў парку-музеі інтэрактыўнай гісторыі Сула 19-20 жніўня. Прысвечаны ён будзе эпосе легендарнага гандлёвага шляху з варагаў грэкі, які 10 стагоддзяў таму звязваў Балтыйскае мора і візантыйскія землі і праходзіў па тэрыторыі сучаснай Беларусі. У рамках фестывалю адбудуцца воінскія спаборніцтвы, масавыя бітвы, сцяна на сцяну, турнір капейшчыкаў. Варажскія купцы прапануюць свой тавар на рынкавай плошчы, будзе дзейнічаць паходны лагер, своеасаблівы музей пад адкрытым небам і многае іншае. На канцэртнай пляцоўцы, якая размесціцца сярод камней старажытнага кромліха, пройдуць выступленні музыкантаў, танцавальным майстар-класы, танцы, гульні, і гэта толькі маленькая частка мерапрыемстваў, якія падрыхтавалі арганізатары апантанным прыхільнікам гісторыі. Выстава антыкварыяту са збору калекцыянера Сергея Пуціліна працуе ў гомельскім палацы румянцавых Паскевічаў. У экспазіцыі можна ўбачыць мноства прадметаў ва ўсёй іх разнастайнасці. Антыкварная мэбля, лялькі, гадзіннікі, вырабы з фарфору і шкла. Багата прадстаўлена калекцыя так званага клуазане, металічных вырабаў, упрыгожаных у тэхніцы перагародчатай эмалі. Арганічна ўпісаўся ў інтэр'ер палацавай выставачнай залы і рэдкі комплекс французскай мэблі эпохі так званай другой імперыі Напалеона III. Побач з усёй гэтай раскошай экспануюцца фондавыя паступленні музея гомельскага палаца-паркавага ансамбля. На сценах дэманструюцца фотавыявы прадметаў мастацтва з некалі каласальнай калекцыі князёў Паскевічаў, якія паступілі ў збор дзяржаўнага эрмітажа. Сёлета ў еўрапейскай літаратурнай прасторы адбылася унікальная падзея. Упершыню на сербскай мове загучалі вершы Максіма Богдановича. У Белградзе была выдадзена кніга беларускага класіка «Вянок». Пераклады зрабіла маладая сербская пісьменніца Даяна Лазарэвіч. Яна сённяшняя госця калейдаскопа. Даяна, здравствуйте. Спасибо вам за интерес к белорусской культуре. Что, по-вашему, выделяет творчество Максима Богдановича из ряда других замечательных белорусских авторов? У Беларуси много замечательных литераторов, но я думаю, Максим, когда писал, был таким молодым человеком. И когда я читаю, я просто думаю, как молодой человек может так взросло писать. Такая свежесть, такая сила у его творчества. А вы помните свое первое знакомство с творчеством Максима? 1 год назад профессор Черота с филологического факультета здесь, в Минску, предложил мне перевести «Вянок» Максима Богдановича, потому что я уже переводила Бровку, Короткевича, Грачаникова, и просто мне это было интересно. Впервые прочитала все стихи Богдановича, мне понравились, и потом начала переводить. А откуда такой интерес к белорусской литературе? Я изучала белорусский язык на филологическом факультете в Белграде 2 года, и там я полюбила белорусский язык и белорусскую литературу. А вот сербский и белорусский язык, они похожи? Мы, например, считаем, что наш язык самый милозвучный в свете. А так мы думаем, что и сербский милозвучный, самый лучший язык на планете. И вот 2 моя самые любимые языка на одном. Мне кажется, переводить поэзию – это непростое дело, потому что в результате, принято считать, получаются другие стихи. Вот вам легко работалось над переводом? Удалось ли вам сохранить самобытность стиля белорусского песняра? Это нелегкая работа, совсем нелегкая. Но я всегда думаю, что Максим самый лучший, и никто не может писать, как он. А я просто перевела, просто это оставлю вам. И литературным критикам, которые больше знают, чем я, чтобы они рассуждали об этом, если я сохранила эту цель или нет. Мне кажется, что даже тем, кто не знает сербский, было бы интересно услышать, как звучат строки Богдановича по-сербски. Вы, кто любите натрапить меж страниц старых пожелтых книги, уже давно забытой, блеклый, высохший листок. Поглядите, этот томик засушил я на папері краски, свежие калісці, думок щирих і чуття. Ви, koji volite da posrnete u stranicama starim požutelim, već odavno zaboravljene knjige, listovima bledim, usahnulim. Pogledajte ovu zbirku sad. Osušio sam na papiru ja, cveće koje beše sveže nekad, misli iskrene i osjećanja. У меня к вам провокационный вопрос. По-моему, вы влюблены в Максима Богдановича.
Да, я влюбленная, Максим. Спасибо, Даяна, и до встречи с белорусским словом по-сербски. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!